Прывітанне, шаноўныя сябры! Свята музыкі і беларускасці абвяшчаю адкрытым. Увесь тыдзень наша творчая сям'я атрымоўвала вашы галасы і разам з вамі адзначала найлепшыя кампазіцыі краіны. І сёння у нас па плане абвяшчэнне вынікаў. На працягу гадзіны праводзіць вас па музычных калідорах нацыянальнага хіт-парада буду я, Вольга Сацюк. Для вас выключна беларускія хіты, таленавітыя выканаўцы і добразычлівая атмасфера. Трэба адзначыць, спаборніцтва на тыдні разгарнулася яшчэ тое. І вось яго вынік. Сёння мы вымушаны развітацца з наступнымі выканаўцамі. Она, Яна, ножка мала купала, купалица, я молода не доспала, купала, купалица. Корову поле выгоняла, купала, купалица, сыры масло постирала, купала, купалица. Куманицу пераймала, купала, купалица, ды на свой двор загашала, купала, купалица. Скрипка би не грала, якби не той смичок, чоловік би жінку не бив, якби не язичок, чоловік би жінку не бив, ні колом, ні прутом, якби вона говорила до його не скупо, скрипка би не грала. Якби не той смичок, скрипка би не грала, якби не той смичок. Ой, под вишняю, дай под дубчиком, там гуляла дзяўчына сваім любчикам. Ой, лёлі, лёлі, ой, лёлі, лёлі, ой, лёлі, лёлі. Ты дзяўчына моя, ты красавица. Сваю жоначку, сваю мілую, ён за ручаньку дзяржыць. Сваю жоначку, сваю мілую, ён за ручаньку дзяржыць. Ой, ты кладачка, ой, цясовая, ты не гніся подо мной. Ой, ты жоначка, моя милая, ты не старуйся за мной. Па так званых касмічных законах, калі дзесьці ўбывае, недзе абавязкова прыбывае. І ў хіт-парадзе вольнае месца доўга не пустуе. Свае беларускія хіты для вас падрыхтавалі новыя ўдзельнікі хіт-парада. В зялёным садочку сухі дуб развіўся, быў добры сыночак, пакуль не жаніўся. А як ажаніўся, узяў сабе жонку, забыў пра матулю, пра родную старонку. В зялёным садочку сухі дуб развіўся, сухі дуб развіўся, сынок ажаніўся. У зялёным садочку сухі дуб развіўся, сухі дуб развіўся, сынок ажаніўся. Прыйшла мать да сына, сына не застала, малада нявестка горда адказала. У нас дзеці вялікі, няма што рабіць. Ідзі да дачушкі, і там будзеш жыць. В зялёным садочку сухі дуб развіўся, сухі дуб развіўся, сынок ажаніўся. В зялёным садочку сухі дуб развіўся, сухі дуб развіўся, сынок ажаніўся. Прыйшла мать да дочкі, стала у куточку, ах, родна дачушка, памый мне сарочку. Не буду я мыці, няма дзе сушыці, каўры дарагія, няма дзе хадзіці. У зялёным садочку сухі дуб развіўся, сухі дуб развіўся, сынок ажаніўся. Ой, пайду я на даліну, пагляжу на ту каліну. Даліна шырока, каліна высока, аж да долу голле гнецца. Даліна шырока, каліна высока, аж да долу голле гнецца. Як пад тою каліною стаяў хлопец з дзяўчыною. Дзяўчыначка плача, слёзкі пралівае, сваю долю праклінае. Дзяўчыначка Цяжка плача, слёзкі пралівае, сваю долю праклінае. Каб я толькі тое знала, не ішла б замуж ды гуляла. Замуж выйсці трэба знаці, позна легці, рано ўстаці. Позненька лягала, раненька ўставала, сваёй долі не ўгадала. Позненька лягала, раненька ўставала, сваёй долі не ўгадала. Вишневий сад так гарно цвів, там соловейка щебетав, додому я просилася, а ён мяне не отпускаў. Додому я просилася, а ён мяне не отпускаў. Казала я: милый твоя, зірні, зара ўжо узышла, прачнецца маманька моя, будзе пытаць, дзе была. Прачнецца маманька моя, будзе пытаць, дзе была. Вишневый сад так гарно цвіў, там соловейка щебетав. Додому я ішла одна, а ён другую провожав. Oh yeah. Oh yeah. Доню моя, не аб тым рэч, дзе ты гуляла цэлу ноч, чаму расплецена каса, а на вачах блішчыць сляза, чаму расплецена каса, а на вачах блішчыць сляза. Oh yeah. Каса расплецена таму, яе подруга распляла, а на вачах блішчыць сляза, бо з мілым я прощалася, а на вачах блішчыць сляза, бо з мілым я прощалася. Вишневый сад так гарно цвіў, Мяне маці за лявонушку аддаці, а ў таго лявонушкі ёсць свая Алёнушка, а ў таго лявонушкі ёсць свая Алёнушка, а ў таго лявонушкі ёсць свая Алёнушка, а ў таго лявонушкі ёсць свая Алёнушка. О-о-о, о-о-о, о-о-о. Як хацела мяне маці за Міхайла аддаці, а таго Міхайла уся вёска хаяла, а таго Міхайла уся вёска хаяла, а таго Міхайла уся вёска хаяла, а таго Міхайла уся вёска хаяла. Як хацела мяне маці за Рыгорушку аддаці, не люблю Рыгора я, вось і вся гісторыя. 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 О-о-о, о-о-о, о-о-о. Где бы я ни ехала, где бы я ни шла, то сваёй матулі пакланюся я. Кланяюсь табе, мама, што будзіла мяне рана, больш не будзеш, не будзеш. Где бы я ни ехала, где бы я ни шла, то свайму татулю пакланюся я. Кланяюсь табе, тата, што пускаў ты хлопца ў хату, больш не будзеш, не будзеш. Кланяюсь табе, тата, што пускаў ты хлопца ў хату, больш не будзеш, не будзеш. Ага. Где бы я ни ехала, где бы я ни шла, то сваёй сястрыцы пакланюся я. Кланяюсь табе, сестра, што пляла мне косу цесна, больш не будзеш, не будзеш. Где бы я ни ехала, где бы я ни шла, то свайму брату пакланюся я. Кланяюсь табе, браце, што жылі мы ў адной хаце, больш не будзем, не будзем. О-о-о, кланяюсь табе, браце, што жылі мы ў адной хаце, больш не будзем, не будзем. Где б я ни ехала, где б я ни шла, то сваім таполям пакланюся я. Больш не будзем, не будзем. О-на-на. Больш не будзем, не будзем. Артысты спадзяюцца на гасціннасць і чакаюць вашы галасы у падтрымку. А зараз, так казаць, вішенька на нашым музычным торце. Дзясятка пераможцаў тыдня. Толькі 10-е месца атрымаў дядя Ваня па выніках вашага галасавання. Аксакал беларускай эстрады, напэўна, разлічваў на куды больш высокую прыступку. Але маем тое, што маем. І калі ў вас па нейкіх прычынах не было магчымасці галасаваць за спевака актыўней, самы час сітуацыю выправіць. Ой, ходила Машашка, ой, по садочку, проколола ножашку на вишнечку, проколола ножашку на вишнечку. Балить, балить ножачка, ой, да не больно. Любил хлопец дзяўчыначку, да нядоўга. Любил хлопец дзяўчыначку, да нядоўга. Забираюсь парнишачку, ой, у солдаты. Забылася дзяўчыначка папытаці. Ой, забылася дзяўчыначка папытаці. Забылася дзяўчыначка, ой, папытаці. Ой, ці мне замуж ісці, ці гуляці. Ой, ці мне замуж ісці, ці гуляці. Гуляй, гуляй, дзяўчыначка, ой, як гуляла. Тапчы, тапчы, чаравічкі, як таптала. Тапчы, тапчы, чаравічкі, як таптала. Тапчы, тапчы, чаравічкі, ой, як таптала. Не кажы ты хлопцам праўду, як казала. Дай не кажы ты хлопцам праўду, як казала. Дождж ідзе. Не глядзіце ў вокны. Гэта я не пра надвор'е. Так песня «Іскуе баля» называецца. Мяркуючы па выніках галасавання, не хочацца вам, сябры, пад дажджом гуляць. Таму толькі 9-е месца вы спявачцы вызначылі. Дарэчы, ёсць меркаванне, што чым больш галасоў вы за «Іскуі» пакінеце, тым пазней дажджлівы сезон надыдзе. Ну што, праверым тэорыю. Дождь іде, да дубочка ліпне, хлопець коника веде, а дівчина кличе, хлопець коника веде, а дівчина кличе. Ой, хоть клич, хоть не клич, я є серденятко. Рад би ён, я є узять, та й не велить батько. Та й не велить батько, вся моя роднина. Ой, дівчина, серце твоє, личко як калина. Ой, дівчина, серце твоє, личко як калина. Личко як калина. Личко як калина, васильками пахне. Буду тебе цілувати, покуль ти не заснеш. Буду тебе цілувати, покуль ти не заснеш. Ой, хоть клич, хоть не клич, я є серденятко. Ой, хоць кліч, хоць не кліч, яе сэрдэнятко. Рад бы ён яе ўзяць, та й не веліць бацько. Маладая, але амбіцыёзная Анжаліка Пышнова адпраўляецца на восьмую прыступку рэйтынгу. Асабіста мне вельмі па душы і кампазіцыя, і выкананне, і выканаўца. Лічу, што нумар дастойны на хіт-параднай вяршыні взяць. А вы што думаеце з гэтай нагоды? Светит месяц, светит ясный, а за рэчкі мігацяць. Не пускае мяне маці у сад вішнёвенькі гуляць. Пусці мяне, мая маці, я там доўга не буду. Заспявае салавейка, я яго паслухаю. Светит месяц, светит ясный, а зорачкі мігацяць. Не пускае мяне маці у сад вішнёвенькі гуляць. Светит месяц, светит ясный, а зорачкі мігацяць. Не пускае мяне маці у сад вішнёвенькі гуляць. Не паможа табе, дочка, не паможа твая рэч. Адчыні сабе аконца, слухай яго цэлу ноч. Я аконца адчыніла, дробны слёзкі пралілісь. Дзе ж узяўся мой міленькі, мы абое абнялісь. Светит месяц, светит ясный, а зорачкі мігацяць. Не пускае мяне маці у сад вішнёвенькі гуляць. Светит месяц, светит ясный, а зорачкі мігацяць. Не пускае мяне маці у сад вішнёвенькі гуляць. Ой, як цяжка праз акенца салавейку слухаць. Ой, калі ж ты, салавейка, перастанеш цёкаць? Салавейка цёкаў, цёкаў, дочка плакала ў акне. Маці зяця выбірала, дочка думала, што не. На мінулым тыдні да музычнай сям'і далучылася Ганна Шаркунова. Вельмі арганічна артыстка адчувае сябе ў беларускай атмасферы. Ды і голас які, заслухаешся. Адным словам, атрымлівайце асалоду і галасуйце. Ой, вярбічанька, пела лічанька, цёмная хваля з-пад вясла, як мы кахаліся, да не пабраліся, дарожка дзёрном зарасла. Як мы кахаліся, да не пабраліся, дарожка дзёрном зарасла. Голас мілага, нездрадлівага, нежна клікаў мяне ўдаль, звінеў за хатаю, травою мятаю, падараваў журбу і жаль. Звінеў за хатаю, травою мятаю, падараваў журбу і жаль. Жанна Піваварова. Упэўнена і мэтанакіравана ішла спявачка да перамогі. Да Алімпа заставалася ўсяго нічога, і вось на табе, шосты радок. Эй, фанаты, чуеце? Усяго толькі шостае месца ў вашай любімай артысткі. Хуценька узбройвайцеся гаджетамі і галасуйце. Гэтак жа упарта, як Жанна імкнецца да перамогі. Ой, чаго вы да мае госці не п'яце, не ясце? Ой, чаго вы да мае госці ўсе хмураненька сядзіце? Ой, калі хлеба не пуховы, то я выпалаю. Ой, калі можа наролёны, то я выкараю. Сталы мае пазасціланыя, госці мае любезныя, пазажываныя. Сталы мае пазасціланыя, госці мае любезныя, пазажываныя. Ой, палала хлеб пуховы всё ночовочками, ой, карала своего мужа, да всё словочками. Ой, палала хлеб пуховый, да не выпалала, ой, карала своего мужа, да не выкарала. Сталы мае позастиланные, гости мае любезные, позаживанные. Сталы мае позастиланные, гости мае любезные, позаживанные. Папулярны беларускі выканаўца Тэа падрыхтаваў для нас ой якую каларытную кампазіцыю. Не сакрэт, што спявак карыстаецца поспехам у гледачоў і слухачоў. Таму не дзіўна, што не толькі да нас далучыўся і адразу ў пяцёрку лепшых трапіў. Тэа, пяты радок. Ехали казаки вузкой долиною, там сустрэлі дзяўчыначку з русаю касою. Каса ўецца да пояса, ўецца за плячамі. Паехалі, дзяўчыначка, з намі казакамі. Паехалі, дзяўчыначка, з намі казакамі. Там-там-там. Поехали, дзяўчыначка, поехали, дзяўчыначка, поехали, дзяўчыначка, поехали з нами. Отказала им дзяўчына: я з вами не буду, я свайго любімага вавек не забуду. Прыйдзе да яе каханы, ды да яе хаты, там яна яго сустрэне і родная маці. Там яна яго сустрэне і родная маці. Там-там-там-там. Поехали, дзяўчыначка, поехали, дзяўчыначка, поехали, дзяўчыначка. Без спявачкі Інгі восеньскі хіт-парадны сезон дакладна не быў бы такім яркім. Мініяцюрная артыстка мае моцны голас і цудоўны тэмбр. Адсюль і заварожваючы выкананне і, як вынік, прыязнасць і любоў публікі. Інга, чацвёртае месца. Чорная, чорна, як тая чарніца, з кім на ўсё жыццё я мушу парадніцца. Чорна была чорна, не было мне пары, пары, ты са мною, хлопцы, як дажджавыя хмары. Бо я така чорна, бо я така чорна, бо я така чорна, як тая чарніца. Бо я така чорна, бо я така чорна, бо я така чорна, як тая чарніца. Я червону стужку в коси заплятаю, де ж ти, мой коханий, я в тебе познаю. Дівка я хороша, добра работница, тільки з непригожим мушу па-па-па-породниться. Бо я така чорна, бо я така чорна, бо я така чорна, як тая чарніца. Бо я така чорна, бо я така чорна, бо я така чорна, як тая чарніца. Зінаіда Фурор дачакалася, даспявалася да трэцяга месца. Вось так, павольна, але ўпэўнена, самабытная, цікавая артыстка пракладвае шлях да перамогі. Жадаем не спыняцца на дасягнутым і з задавальненнем глядзім і слухаем выступленне. Раз, два, три, чотири. Починаю фурорить. Ручки вище, шановні, поїхали, бой життя! Пайшла дівчина з ділі карваті, стала з росою собі гукаті, стала з росою собі гукаті. Ой, що там людці, ой, що там хочуть, мені бідну дівку замуж волочуть, мені бідну дівку замуж волочуть. Ой, там на ганку, там на муранку, кує зязюля без перестанку. Ой, там на ганку, там на муранку, кує зязюля без перестанку. Ку-ку-ку-ку. Не шкодуем ноги, ручки не падам, серце не згублю, правди не скажу, кого я люблю, правди не скажу, кого я люблю. Много любила, всіх позабыла, кого не знала, з тим житті стала, кого не знала, з тим житті стала. Ой, там на ганку, там на муранку, кує зязюля без перестанку. Ой, там на ганку, там на муранку, кує зязюля без перестанку. Стабільнасцю радуе дуэт у складзе вашай пакорнай слугі Кірыла Ермакова. У нас зноў серабро. Калі ўжо золата будзе? Нічога, нічога, мы з Кірылам пачакаем. Я ўпэўнена, дачакаемся найвышэйшай адзнакі ад вас, шаноўныя сябры. Лузе лоза, пад лозою вода, там дзяўчына воду брала, чарнабрыва малада. Дзеўка воду бярэ, хлопец каня вядзе, дай пытае ў дзяўчынанькі, скуль дарожка вядзе. Ой, у лузе лоза, лоза, Там дзяўчына воду брала. Жанаты хаджу. Ой, у лузе лаза, лаза. Там дзяўчына ваду брала. Ой, у лузе лаза, лаза. Там дзяўчына ваду брала. Ой, лузе лаза, эй. Ой, дзяўчына ваду брала. Е-е-е-е. Ой, лузе лаза, е-е-е-е. Ой, дзяўчына ваду брала. Е. Ой, у лузе лаза, лаза. Там дзяўчына ваду брала. Ой, у лузе лаза, лаза. Там дзяўчына ваду брала. Тым часам хіт-парад гэтага тыдня выглядае наступным чынам. Ой, ходила Маша, 10-е месца — «Дядя Ваня». Проколола ножачку на вишнечку, проколола ножачку на вишнечку. Дождь іде, дождь іде, Дзявятай стала «Іску Ебаля». Очка ліпне, хлопець коника веде, а дівчина кличе. Свеціць месяц, свеціць ясны. Анжаліка Пушнова на восьмым месцы. Гатять, не пускае мяне маці у сад вішнёвенькі гуляць. Ой, вярбічанька, белалічанька, На сёмым радку Ганна Шаркунова. Як мы кахаліся, да не пабраліся, дарожка дзёрнам зарасла. Як мы кахаліся, да не пабраліся, дарожка дзёрнам зарасла. Ой, чаго вы да мае госці не п'яце, не ясце? Жанна Піваварова стала шостай. Сядзіце, ой, калі хлеба не пуховы, то я выпалаю. Ой, калі можа наролены, то я выкараю. Ехали казаки вузкой долиною. Там На пятым месцы Тэа. З русою косою. Коса вьется до пояса, вьется за плечами. Поехали, дзяўчыначка, с нами казаками. Поехали, дзяўчыначка, с нами казаками. Чорна была чорна, Інга чацвёртая. Ты са мною, хлопцы, як дажджавыя хмары. Бо я така чорна, бо я така чорна, бо я така чорна, як тая чарніца. Пайшла дзяўчына з целі карваці, стала Бронза у Зінаіды Фурор. Гукаці, стала з расою сабе гукаці. Ой, што там людцы, ой, што там хочуць, мяне, бедную дзеўку, замуж валочуць, мяне, бедную дзеўку, замуж валочуць. Ой, у лузе лаза, пад лазою вода. Там Вольга Сацюк і Кірыл Ермакоў — сярэбраныя прызёры. Дзеўка воду бярэ, хлопец коня вядзе. Дай пытае ў дзяўчынанькі, скуль дарожка вядзе. Ну а зараз з радасцю і трапятаннем я аб'яўляю імя пераможцы. Хаця чаго ўжо хвалявацца і трапятаць? Першае месца па традыцыі аддаецца Дмітрыю Нікіціну. У чым сакрэт поспеху артыста? Калі ласка, рабіце высновы, наталяючыся музычным нумарам. За белым бярэзнічкам. Маладзенькая. Маладзіца жыта жала, маладзіца жыта жала, у разору дзіця клала. Маладзіца жыта жала, у разору дзіця клала. Прыйшла к ёй мядзведзіца, маладзіцы памагаць, каб дзяціну калыхаць, памагаць і калыхаць. Пойди ты, мядзведзіца, ідзі ты ў дуброваньку, ідзі ты ў дуброваньку, вазьмі ў бацькі карованьку, ідзі ты ў дуброваньку, вазьмі ў бацькі карованьку. А бацька бонды не даў, а свякроўка дагане, а свякроўка дагане, ды з хаты выгане. Прыйшла к ёй мядзведзіца, маладзіцы памагаць, каб дзяціну калыхаць, памагаць і калыхаць. Нагадаю, падтрымаць удзельнікаў хіт-парада можна і трэба на сайце 3беларусь.бай. Спасылка на галасаванне ёсць у групе «Нацыянальны хіт-парад» УКантакце. Галасуйце, прапануйце, змагайцеся за сваіх. У нас на сёння ўсё, а для вас усё толькі пачынаецца.